Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. У Віцебскай вобласці засталося ўбраць каля 4% плошчу бульбы. Сабрана каля 77 тысяч тонн клубняў пры ўраджайнасці больш за 340 цэнтнераў з гектара, што вышэй за мінулагодні паказчык. Працягваецца ўборка кукурузы. Кармавая культура скошана амаль на 56%. Ураджайнасць 210 цэнтнераў з гектара, ніжэйшая за леташнюю. Завяршаецца нарыхтоўка лёну. Трасту паднялі больш чым на 97% плошчаў. Нарыхтавана больш за 30 тысяч тонн ільнотрасты. Пры сярэднім нумары адзінка ураджайнасць ільнотрасты 36 цэнтнераў з гектара, што пераўзыходзіць паказчык мінулага года. Аграрыі вобласці сабралі амаль 10 тысяч тонн гародніны, убраны каля 60% плошчаў, занятых пад яе. Лепшага аратага выбіралі ў гарадку. Тут прайшоў абласны конкурс прафесійнага майстэрства сярод навучэнцаў і маладых майстроў вытворчага навучання. За ходам спаборніцтваў назірала наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Усе 11 навучальных устаноў Віцебскай вобласці, якія рыхтуюць спецыялістаў аграрнага профілю, прадставілі свае каманды. На пляцоўцы сышліся лепшыя з лепшых, хто атрымаў права адстойваць інтарэсы сваёй альма-матер. Проводя этот конкурс, можем также определить подготовку по данной квалификации в учреждениях образования, как она осуществляется. И в дальнейшем внести какие-то коррективы в свою работу по подготовке данных кадров. Для гэтых хлопцаў сесці за роль трактара не ўпершыню. Большасць з іх ужо даводзілася працаваць на пасяўной і уборачнай. Аднак тут іншая справа. Узараць адведзены участак даўжынёй у 800 метраў патрэбна на хуткасць і зрабіць гэта якасна. Ну, самое главное – это водитель, наверное. Ну, потом сам агрегат должен тоже быть подготовлен для нормальной вспашки. Все отрегулировано. Баразна павінна быць максімальна роўнай. За кожныя 10 сантыметраў адхілення ў бок штрафныя балы. Абавязкова ўлічваецца і глыбіня ворыва. Для апрацоўкі глебы канкурсанты выкарыстоўваюць сучасныя абаротныя плугі, што дазваляе праводзіць работы на больш якасным узроўні. Ребята не только участвуют, но сейчас же приехали и болельщику, они смотрят, как это правильно, разметить участки, как провести подготовительную борозну, ну и качество вспашки. І пакуль навучэнцы змагаюцца ў полі за права называцца лепшым аратым, у сценах каледжа майстры прафесійнага навучання трымаюць іспыты. Усяго 5 прадметаў, па кожнаму 20 пытанняў. Самое сложное – это обладать волнением, справиться с волнением, как говорится. Сталкиваемся постоянно в работе. Детей учим этому, как говорится. Все вопросы, как говорится, рабочие. Спецыялісты ўпэўнены, удзел у падобным конкурсе стымулюе навучэнцаў да ведаў, удасканалення сваіх прафесійных навыкаў. Стараемся, что те ребята, которые уже имеют такую возможность, чтобы они даже в ущерб учебным занятиям, чтобы они поработали в хозяйстве и помогли как можно больше помощь. Потому что вот губернатор ставит задачу, чтобы не менее года ребята могли проходить практику в хозяйствах. Потому что нам сегодня нужны именно специалисты, которые умеют это все делать. Падрыхтоўка высокакласных спецыялістаў для аграрнай галіны – залог паспяховай работы аграрнага сектару, якому сёння адводзіцца значнае месца ў рэальным сектары эканомікі і забеспячэнні харчовай бяспекі краіны. Інна Кірыенкава, Александр Петровецкі, навіны гарадок. У абласным цэнтры пачалося грамадскае абмеркаванне архітэктурна-планіровачнай канцэпцыі аб'екта спецыялізаваная зала для скачкоў на батуце ў Віцебску. Спецыялісты інстытута Віцебск грамадзян праект расказалі, дзе ў горадзе размесціцца новая спартыўная арэна, як яна будзе выглядаць і чым будзе абсталявана. Тэму працягне Сергей Місурагін. Упершыню ідэя будаўніцтва ў Віцебску палаца батута была агучана пасля завяршэння алімпійскіх гульняў у бразільскім Рыа-де-Жанейра. Падчас сустрэчы губернатара вобласці Мікалая Шарснёва з алімпійскім чэмпіёнам Уладзіславам Ганчаровым і яго трэнерам Вольгай Уласавай настаўнік нацыянальнай зборнай звярнулася з просьбай аб узвядзенні ў горадзе сучаснай спартыўнай арэны. Прадстаўнікі Віцебскай школы батута ў саставе зборнай Беларусі заваявалі адзіную залатую ўзнагароду на алімпіядзе. Пастаянна з'яўляюцца прызёрамі і пераможцамі сусветных і еўрапейскіх спаборніцтваў, а умовы, у якіх спартсмены займаюцца і трэніруюцца, уже не адпавядаюць сучасным патрабаванням. Мікалай Шарснёў поўнасцю падтрымаў гэту прапанову і даў зялёнае святло на рэалізацыю праекта. Для футбола сделано, хоккея сделано, для велосипедного спорта сделано сегодня. Очень много чего сделано. А вот для батута как раз тренируемся в школе. Нет ничего. Логично, принято.
Тендер на яго распрацоўку выйгралі спецыялісты Віцебск грамадзян праекта. Месца, дзе збіраюцца ўзвесці спартыўную залу, вызначылі на свабоднай ад забудовы тэрыторыі ў цэнтры горада, побач з перакрыжаваннем праспектаў Маскоўскага і Перамогі. Новую арэну будзе адрозніваць функцыянальнасць, надзейнасць і даўгавечнасць. Здесь главный зал один, вот он большой. В нем размещается 9 батутов, зрительские места на 200-250 мест еще не определено, гимнастическая дорожка, батут с ямой для приземления. Также находятся административные помещения, пресс-центр и 2 зала хореографии и тренажерный зал. З матэрыяламі праекта можна азнаёміцца на сайце Віцебскага гарвыканкама. Грамадскае меркаванне працягнецца да 9 лістапада. Свае прапановы і заўвагі жыхары Віцебска могуць пакінуць у журнале ў прыёмны аддзел архітэктуры ці направіць па электроннай пошце на адрас vitebsk@тут.бівай. Сергей Мисурагин, Станіслав Дудзін, Навіны Віцебск. У Віцебску пенсіянер адабраў грошы 8гадовага хлопчыка. Інцыдэнт адбыўся ў адным з прадуктовых магазінаў абласнога цэнтра. Пажылы віцяблянін забраў здачу ў школьніка, не адыходзячы ад касы. Напалоханы хлопчык паскардзіўся бацькам, якія і напісалі заяву ў міліцыю. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Гэты паход у адзін з віцебскіх магазінаў 8гадовы хлопчык, напэўна, запомніць надоўга. На кадрах з камеры відэаназірання бачна, як, расплаціўшыся за тавар, да хлопчыка падыходзіць дзядуля і бесцырымонна забірае здачу. Пазней высветліцца, што відэазапіс – адзіны доказ беспрэцэдэнтнага здарэння. С помощью камер видеонаблюдения было установлено, что указанное преступление совершило лицо, можно сказать, пенсионер 1937 года. Впоследствии был найден житель того района, недалеко от совершения места преступления. Деньги были украдены на сумму 5 рублей. Продавец в этот момент была занята другими покупателями, там совершенно не обращала внимания. Единственное, что могло, камеры видеонаблюдения, которые там были расположены. Зараз з пенсіянерам працуюць праваахоўнікі. Не саромеючыся відэакамер тэлевізійных, ён спакойна расказвае пра здарэнне, але ўражвае не толькі гэта. Абуральна на гэтым фоне і тое, на што ён патраціў здабытую суму, прычым у гэтай жа краме. Зачем вы у него брали деньги? Почему не попросили у кого-нибудь еще, может быть? Ну, больше не у кого было просить. А на что вы брали деньги? Бутылочку вина взяли. Там вдвоем. Маці пацярпелага хлопчыка расказвае, што аб правілах паводзін з незнаёмымі людзьмі нагадвае заўсёды. Такі выпадак з ім адбыўся ўпершыню. На шчасце, хлопчык успрыняў сітуацыю па-дзіцячы і некалькі раз пытаўся, ці адпусцілі дзядулю з міліцыі. Ребенок был очень впечатлен тем, что произошло. Ну и, соответственно, я обратилась в правоохранительные органы. Вот. Надеюсь, что будет эффект какой-то. Кропку ў гэтай справе паставіць суд ці праявіць літасць Феміда ў адносінах да крыўдзіцеля, пакуль пытанне. Яму пагражае да 4 гадоў пазбаўлення волі, а чацвёртакласніка зараз у магазин аднаго не пускаюць. Ды і наўрад ці ў яго ёсць жаданне туды пайсці, нават за цукеркамі. Артур Смалякоў, Віктор Праліч і Дмітрий Котаў. Навіны Віцебск. У Віцебскім раёне 20гадовы матацыкліст атрымаў сур'ёзныя траўмы. ДТЗ адбылося ўвечары ў чацвер у вёсцы Прывольная. Вадзіцель матацыкла Мінск урэзаўся ў аўтамабіль «Опель», які быў прыпаркаваны ля краю праезджай часткі. Пра здарэнне праваахоўнікам паведаміў уладальнік аўтамабіля. Віцяблянін, які прыехаў на дачу, ён жа выклікаў хуткую дапамогу. Матацыкліст – жыхар вёскі Бальшухі 1997 года нараджэння. За адкрытай чэрапна-мазгавой траўмай ён шпіталізаваны у нейрахірургічнае аддзяленне абласной бальніцы. Па папярэдняй інфармацыі, матацыкліст знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Пры гэтым ён ехаў па сустрэчнай паласе без святла. Грамадскі савет пры пракуратуры Віцебскай вобласці па кантролі за дзейнасцю праваахоўных і іншых дзяржаўных органаў і супрацьдзеянні карупцыі разгледзеў пытанні ўдасканалення антыкарупцыйнага заканадаўства. Кіраўнікі прадпрыемстваў рэгіёну, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый і сродкаў масавай інфармацыі абмяняліся думкамі, вопытам і напрацоўкамі ў галіне мінімізацыі карупцыйных рызык, унеслі прапановы па павышэнні эфектыўнасці работы праваахоўных органаў у сферы барацьбы с коррупцией. Это, по сути, скажем так, сверка часов. Прежде всего, мы, конечно, хотим услышать
мнение бизнес-сообщества, представителей организаций, общественных объединений о тех проблемах, которые существуют в их деятельности, связанные с противодействием коррупции. Есть проблемы, связанные с вопросами государственных закупок, есть проблемы по работе комиссии по противодействию коррупции, есть проблемы по определенных ограничений в отношении государственных должностных лиц. Мы хотим выслушать те проблемы, которые имеют место быть, проанализировать их, послушать те предложения, которые есть, и с учетом мнения прокуратуры, контролирующих органов, органов исполнительной, государственной, судебной власти, внести предложение генеральному прокурору о определенной корректировке антикоррупционного и иного законодательства. У 2017 годзе ў Віцебскай вобласці зарэгістраваны 222 карупцыйныя злачынствы, што на 50% больш, чым летась. Пераважаюць факты крадзяжоў шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі і хабарніцтва. За здзяйсненне карупцыйных злачынстваў да крымінальнай адказнасці сёлета прыцягнуты 87 службовых асоб. Найбольшая колькасць правапарушэнняў зарэгістравана ў сферах адукацыі, транспарту, гандлю, сельгасвытворчасці, будаўніцтва і дзяржкіравання. Международный фестиваль сучасной хореографии АФМС упершыню открыется не танцами, а мастацким фильмом «Пасля цябе». Про гэта журналистам поведомила наместник генерального директора Центра культуры Витебск Марина Романовская. Основной падзеяй стане белорусский конкурс сучасной хореографии. Удзел им примуць усе регионы краіны, акрамя Брэста. До таго ж программа форума уключае ў сябе і такія проекты, як спектакль «Коррекция» чешской компании танцев, выступление лауреатов конкурсу АФМС, спектакль «Кармен» испанской национальной компании танца, уладальников премии в балете «Ровный Оскару». Если когда мы начинали, мы были единственные, уникальные, необыкновенные. Если вы помните, в каком-нибудь там 93-м году, да, помните, «Коммерсант Дели» написала «Московская газета», что в современной хореографии Москва идет сразу за Витебском. То теперь уже есть солидные конкурсы. Современная хореография не дает такую вот плоскостную картинку, она всегда более объемна, она всегда более поглубже, она всегда чуть-чуть заставляет нашу эмоциональную сферу подвигаться, подумать, помыслить. Поэтому к этому и обращаются, и поэтому много конкурсов и фестивалей. Юбилейный 30-й международный фестиваль сучасной хореографии у Витебску пройдзе с 15 по 19 листопада. На форуме выступяць артысты больш чым з 20 краін свету, ад США до Японии. Упершыню на адкрыцці фестывалю будзе ўручана спецыяльная ўзнагарода за значны ўклад у развіццё сучаснай хореаграфіі і асабісты ўклад у развіццё міжнароднага форуму. Прыз, а хто гэта будзе, харэограф ці танцоўшчык, пакуль невядома, уручыць народны артыст России Сергей Бязрукаў. Музыка па-за часам. Споўнілася 10 гадоў з інаўгурацыі аргана, усталяванага ў Віцебскай абласной філармоніі. Музыканты жартуюць, дзіцячы ўзрост для самага вялікага клавішнага духавога музычнага інструмента. Як жыў віцебскі арган гэта дзесяцігоддзя і якія мае творчыя планы на будучае? Святочны арганны канцэрт слухала Юлія Устинова. Віцебскі арган створаны па індывідуальным праекце з улікам акустычных магчымасцяў залы і архітэктурных асаблівасцяў будынка філармоніі. Духавы арган – гэта унікальны, жывы музычны інструмент. Нават двух аднолькавых арганаў не існуе, запэўніваюць спецыялісты. Інструмент робіцца на заказ. Асаблівасць нашага аргана ў тым, што ён размешчаны ў выглядзе двух вежаў па краях сцэны. Выканаўцы, якім давялося іграць на віцебскім аргане, апісваюць незвычайнае пачуццё, калі сядзіш у цэнтры инструмента и адчуваеш музыку з абодвух бакоў. Мы хотели сделать инструмент, которого еще нет, скажем так, в бывшем Советском Союзе. И действительно, по своим каким-то музыкальным характеристикам этот орган отличается от всего остального. Дело не в количестве и не в громкости звучания, не в количестве регистров и громкости звучания, а вот в каких-то особенностях, колористических, технологических, которые важны для органиста. Арган мае багатую гукавую палітру, прыдатную для музыкі розных стыляў. Інструмент яркі, гучны і вельмі адчувальны. У святочным канцэрце з нагоды юбілею віцебскага аргана прыняў удзел пераможца міжнародных конкурсаў, тытулярны арганіст кафедральнага сабора ў Калінінградзе Яўген Аўраменка.
слушаешь, как он на тебя реагирует. Потом пристраиваешься к нему, находите с ним какой-то контакт, диалог, потому что все органы реагируют тоже по-разному. У самым цэнтры музыкі публіка уважліва і з асалодай слухала Баха і Вівальдзі. Звук органа таинственный, волшебный, ну и, конечно, несет в себе такую божественную силу. Я учусь в музыкальной школе в третьем классе по фортепиано. Мне нравится ходить на органные концерты. Мы стараемся всячески привить ему культуру вкуса, музыки. Вот, поэтому мы здесь частые посетители. 10 філарманічных сезонаў віцебскі арган знаёміць слухачоў з шэдэўрамі сусветнай арганнай класікі розных стыляў, жанраў і напрамкаў у выкананні вядомых музыкантаў. Арганныя канцэрты набылі папулярнасць і сталі неад'емнай часткай культурнага жыцця горада. За 10 лет прошло 117 концертов. Это представители исполнительской школы органной из 21 страны. Это самые различные сочетания органа с голосом, скрипкой, тромбоном, альтом. В общем, самые-самые различные. Да юбілею віцебскага аргана філармонія упершыню падрыхтавала цыкл арганных канцэртаў для школьнікаў, каб бліжэй пазнаёміць іх з самым вялікім клавішным духавым музычным інструментам. Юлія Устинова, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. ДДТ – любимые хиты за всю гісторыю группы. 10 листопада «Лядовы палац», инфолиния МТС 712 11 11. И на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Бисквитные пирожные Snow Max и рулеты Мамита – солодкие партнеры прогнозу надворья. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У ближайшие сутки по области будет облачно с прояснениями, пераважно без опадков. Ночью и раніцай месцами туман. Ветер паўночна-ўсходні 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью -2 плюс 3, днем 4,9 тепла. У Витебску будет облачно с прояснениями и без опадков. Ветер паўночна-ўсходні 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью -1 плюс 1, днем 5-7 тепла.